Часцовыя душы дапамагаюць нам у нашых часовых патрэбах. Звычайна мы адчуваем падзяку прапарцыйна аказанай нам паслугі, а таксама прапарцыйна высакароднасці сэрца. Як жа мы можам думаць, што тыя душы, якім мы сваімі малітвамі паскорылі вызваленне ад мук часцовых, не дапамогуць нам у нашых цяжкасцях на зямлі? Наступная гісторыя з'яўляецца доказам удзячнасці душ часцовых для тых, хто падтрымлівае іх сваімі малітвамі. Здарылася яна ў Парыжы каля 1827 года. Адна бедная служанка, выхаваная ў вёсцы ў вялікай пабожнасці, мела звычай кожнага месяца са свайго сціплага зберажэння даваць на святую імшу за душы, якія терпяць у чыстцы. Прыехаўшы ў Парыж са сваёй гаспадыняй, якой служыла, яна сумленна выконвала сваю пастанову, стараючыся слухаць кожную святую імшу, далучаючы свае малітвы да малітваў каплана, асабліва за тыя душы, якія набліжаюцца да нябеснай хвалы, каб паскорыць ім шчасце паяднання з Панам Богам. Гэта была яе звычайная просьба. Пану Богу было прыемна выпрабаваць гэтую пабожную дзяўчынку праз доўгую хваробу, пасля якой не толькі доўга цярпела, але і страціла працу і ўсё тое, што назапасіла сабе на працы. Калі паправілася, мела ўсяго толькі 1 франк. Поўная даверу прысвяціла сябе апецы Пана Бога і старалася знайсці новую працу. Ёй сказалі, што ёсць на другім канцы гораду рэкамендацыйнае бюро. Калі ішла туды, па дарозе зайшла ў касцёл святога Яўстахія, каб там памаліцца. Пры алтары убачыла каплана і ўспомніла, што яшчэ ў гэтым месяцы не ахвяравала на святую імшу за памерлых, як гэта заўсёды рабіла. І якраз гэта быў той самы дзень, у які яна малілася за душы часцовыя. Але што рабіць? Калі аддасць апошні франк, то не будзе магчымасці купіць сабе кавалку хлеба, каб супакоіць голад. Пры гэтых думках паўстала барацьба ў яе душы. Барацьба паміж натхненнем Божай ласкі і чалавечай разважлівасцю. Але ласка перамагла. Дзяўчына сказала сабе, што будзе, тое будзе. Пан Бог бачыць, што раблю гэтае з любові да яго, і ён не пакіне мяне. Потым яна ўвайшла да закрыстыі, склала сваю ахвяру, прыняла ўдзел у святой імшы і аддала ў рукі Божыя свой лёс і будучыню. Так, напоўненая супакоем у Пану Богу, хоць і не без турботы пра заўтрашні дзень, пайшла далей па вуліцы. Убачыла, што да яе набліжаецца вельмі прыгожы незнаёмец і кажа ёй: «Ты шукаеш сабе месца працы?» Дзяўчына адказала «Так». Тады прашу прайсці да пэўнай вуліцы з пэўным нумарам дому. Да пані Н. Там патрабуюць даверанага чалавека. У гэтым доме будзе табе добра. І юнак знік у натоўпе, не дачакаўшыся слоў падзякі маладой дзяўчыны. Бязмерна шчаслівая дзяўчына, бачачы над сабою Божую апеку, спыталася, дзе гэтая вуліца і нумар дому. Калі знайшла гэты дом, убачыла, што адтуль выходзіць служанка з вузелком у руках і гнеўна штосьці бармоча сабе пад нос. Дзяўчына пытаецца ў яе: «Ці ёсць пані дома?» Тая адказала: «Можа ёсць, а можа і няма. Што мне да гэтага? Пані сама адчыніць, калі захоча, я ў гэтае не лезу». І пайшла далей. Нашая гераіня нясмела пазваніла ў дзверы. Мілы голас прамовіў да яе і папрасіў, каб падышла бліжэй. Дзяўчына падышла і ўбачыла перад сабою паважную пані, якая ласкава спыталася ў яе, чаго яна жадае. Дзяўчына адказала: «Пані, мне сёння сказалі, што вам патрэбна давераная асоба, таму я прыйшла, каб прапанаваць вам свае паслугі. Мне сказалі, што тут мне будзе добра. Але, дзіця маё, здзіўляе мяне тое, што ты кажаш. Сёння рана не патрабавала нікога. Паўгадзіны таму адправіла нахальную служанку, і яшчэ ніводная жывая душа не ведае пра гэта. Толькі яна і я. Хто ж цябе сюды прыслаў, маё дзіця? Адзін пан мяне сюды накіраваў. Малады пан, якога сустрэла на вуліцы. Спыніў мяне, каб мне гэтае сказаць. І я дзякавала Пану Богу,
бо мне вельмі патрэбна сёння знайсці працу, таму што не маю ані капейкі за душою. Пані не магла зразумець, хто гэта мог быць, хто б яе сюды паслаў. Яна гублялася ў дагадках. Маладая дзяўчына, падняўшы вочы, убачыла на сцяне партрэт чалавека і з радасцю ўскрыкнула: «Вось, пані, той чалавек, які размаўляў са мною на вуліцы і накіраваў да вас». На гэтыя словы пані ўскрыкнула і нібы страціла прытомнасць. Слёзы залілі яе твар. Яна папрасіла цалкам расказаць гісторыю дзяўчыны, ад пачатку і да канца, пра ранішнюю імшу за памерлых, пра сустрэчу і размову з незнаёмым. Калі дзяўчына расказала ўсё, пані пяшчотна абняла яе і ласкава сказала: «Ты не будзеш у мяне служанкай. З гэтага часу будзеш для мяне дачкою. Гэта мой сын, мой адзіны сын, якога ты бачыла. Мой сын, які памёр 2 гады назад. Ты вызваліла яго з чыстца, я ўпэўнена ў гэтым. І пан Бог дазволіў яму прыслаць цябе да мяне. Вітаю цябе, мая мілая дачка і сяброўка. Заставайся са мною назаўсёды. Будзем разам маліцца за тых, хто церпіць у месцах ачышчэння, перш чым яны ўвойдуць да хвалы вечнай».